ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сьогодні Святий Костел католицький означає урочистость святих апостолів Петра і Павла. Падчас гэтай святой імшы мы молимся, інтенція наступная. Божої ласки, опеки Найсвятейшей Панны Марии, Отца Фабияна, даров Духа Святого и у терпении для Виктории. Ну, может, тут не так терпения не будем, але ласки Божией попросим для Виктории з нагоды дня народжения. Здоровья Божией ласки, опеки Мати Божией для Петра Шимака. Нехай Пан Бог благословляє з нагоды дня именин. Здоровья опеки Мати Божией для Павла и Микиты Петра. Нехай Пан Бог благословляє. Здоровья Божьего благословления для Павла у день именин. Я так само помолюся за Павла, нашого, який нам виразає усі ось ці алтари, і зараз виразає раму нашу. Нехай Пан Бог благословляє його так само, Дух Святий освятляє його руки. Молюся так само і прошу Бога Всемогутного, Божого володарства для Павла Юнцевича, усіх померлих сімей Юнцевич і Василько. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, Что сгрешили одни думкою, словом, учинком и занятом. Моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейший за всю Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, молотару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки вяреш на себе грехи и свету, смилуйся над нами, яки вяреш на себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучной Царя, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым ухваляй.
Всемогутный вечный Боже, Ты одарил нас великой и святой радостью во урочистость апостолов Петра и Павла. Да поможи Твоему костелу верно заховывать науку святых мужов, от яких ён отрымал дар веры праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Дайте, коли ласка. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні кароль Ірад пачаў пераследаваць некаторых людзей з касцёла, забіў Якуба, брата Яна мячом, а калі ўбачыў, што гэта спадабалася юдэям, схапіў таксама і Пятра. А былі дні праснакоў, і, затрымаўшы яго, пасадзіў у цямніцу і згатаў 4 жаўнераў вартаваць яго, маючы намер пасля Пасхі выдаць яго народу. Так Пятра вартавалі ў цямніцы, а касцёл рупліва маліўся за яго да Бога. У тую ноч, калі Ірад хацеў выдаць яго, той спаў паміж 2 жаўнерамі, скаваны падвойнымі ланцугамі. І ахоўнікі каля брамы вартавалі цямніцу. І вось анёл пана з'явіўся перад ім, і святло зазяло ў цямніцы. Штурхнуўшы Пятра ў бок, разбудзіў яго і сказаў: «Устань хутчэй!» І ланцугі апалі з рук ягоных. І сказаў яму анёл: «Падперажыся і завяжы свае сандалі». І зрабіў так. Пасля кажа яму: «Адзень плашч свой і ідзі за мною». Калі выйшаў, пайшоў следам за ім, не ведаючы, ці праўдзівае тое, што робіць анёл. Думаў жа, што гэта з'ява. Мінуўшы першую і другую варту, яны падышлі да жалезнай брамы, што вяла ў горад, якая сама адчынілася перад імі. Выйшаўшы, яны прайшлі адну вуліцу, і раптам анёл пакінуў яго. Тады Пётр, апамятаўшы, сказаў: «Цяпер сапраўды ведаю, што пан паслаў анёла свайго і ўратаваў мяне ад рукі Ірада і ад усяго, што чакаў народ юдэйскі». Гэта слово Божае. Од усіх пагрозаў пан вызваліў мяне. Од усіх пагрозаў пан вызваліў мяне. Благословляць буду пана ва ўсе часы, хвала яго заўсёды на маіх устах. Панам будзе ганарыцца душа моя, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Од усіх пагрозаў пан вызваліў мяне. Усмялічвай пана са мной, будзем узвышаць імя яго разам. Я шукаў пана, і ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў пан вызваліў мяне. Гляньце на яго і прасвятліцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Ад усіх пагрозаў пан вызваліў мяне. Анёл пана берагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх
Читание другого послания святого апостола Павла до Тимофея. Умилованы, я уже проливаюся, як ахвяра, і настав час майго адыходу. У добрай барацьбе я змагаўся, бег скончыў, веру захаваў. Нарэшце рыхтуецца мне вянок справядлівасці, які дасць мне пан, справядлівы суддзя, у дзень той, і не толькі мне, але ўсім, хто полюбіў яго аб'яўленні. Пан з'явіўся мне і ўмацаваў мяне, каб праз мяне здзейснілася прапаведаванне. І каб пачулі ўсе язычнікі, і каб пазбег я ільвінай пашчы. Уратуе мяне пан ад кожнай ліхой справы і захавае мяне для свайго нябеснага валадарства. Яму слава на векі вякоў. Амэн. Гэта слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты скала, и на этой скале я побудую костел мой, и брамы пекельные не перемогут его. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У тыя дні прыйшоў Езус у межы Цезарыі Філіпавай і пытаўся ў вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж сказалі: «Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Ераміяй ці адным з прарокаў». Ён кажа ім: «А вы кім лічыце мяне?» Сымон Пётр адказаў: «Ты Христос, Сын Бога Жывога». Тады Езус сказаў яму ў адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Йонавы, бо не цела і кров адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пекельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Гэта слова Пана. Сядьте, калі ласка. Дорогие браты и сестры, самое цікавае, но мне выдалося, калі я чытаў і сённяшняе Евангелие, праглядаў, і гэта таксама спеў перед Евангелием, так называемая акклямацыя: «Аллилуйя, ты скала, на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пекельныя не перамогуць яго». Напэўна, мы заўсёды думаем, можа, не знаю, можа вы што іншае думаеце, збудаваць касцёл, можа, хто думае, што гэта будынак нейкі, ну, але мы скажам, ну, мы ў столбцах будавалі касцёл, нашыя продкі, а гэты касцёл сёння ў нябёсах, вон там высока. Але мы таксама зрабілі акцыю і таксама адбудавалі касцёл. Выдавалася, што ад таго касцёла нічога не засталося, кажуцца, нешта засталося. Ад кожнага будынка застаецца, калі людзі памятаюць, калі ён служыў на хвалу Бога, застаецца памяць у людзей ад кожнага. І як бы гэты будынак, часамі яго прабывання гэтага будынка не хавалі, яно застаецца, таксама, як прыклад, стоўбцы, як бы не хавалі таго, што там быў калісьці касцёл, і многія людзі забываліся пра тое, што там быў касцёл калісьці на месцы стадыёна, але гэтае месца само па сябе выйшла наверх,
мы говорим, гэта заслуга тых людзей, тых не, это Пан Бог учыніў. Таксама з будаўніцтвам касцёла, вось, што Христос меў на ўвазе. Мы думаем, што вось мы пабудуем нават нейкую арганізацыю, цэлы Ватикан на гэту арганізацыю работае. Понимаете, что там, что значит целый Ватикан? Там столькі вось ксяндзоў, чыноўнікаў сядзіць у гэтым невялічкім месцы. Все яны там нешта пішуць, занятыя. Сам іх пазвоніш, все так занятыя моцна, што аж невозможно. Усе настолькі перагружаныя працаю, это абсолютно, поверьте мне. Але не ў гэтым сэнсе слова. Вось чалавек стварае структуру на зямлі, структуру стварае. А Бог не гаворыць пра структуру. А Бог гаворыць пра іншую структуру. Касцёл мой, ласку мою я ствару ў кожным чалавеку. Ласку збаўлення ствару ў кожным чалавеку. Прабачэння, міласэрнасці. Христос не гаворыць, не абвяшчае Евангелие, каб была нейкая структура вялікая. Але каб прыйшло збаўленне, каб чалавек атрымаў збаўленне, бо ён грэшны. Не павінны структуры пільнаваць нас, ці ты саграшыў, ці ты не саграшыў. Христос сказаў, каму адпусціш грахі, таму будуць адпушчаныя. Христос не сказаў, давай помсці за ўсе грахі, чтобы это самое, накажи за ўсе грахі, але адпускаць, прабачаць. А людзі ўсё шукаюць грахоў у другога чалавека, ці ў святара, ці у звычайнага чалавека, ці яшчэ ў каго. Звычаюць, каб найсці, каб хаця паказаць, што вось ён меншы за мяне, ён грашнейшы, я ж тут святы. А на самом деле потом як капнуць гэтага, там оказывается болото яшчэ больш. Дарагія браты і сёстры, вельмі цікава получаецца ў жыцці. І нам трэба зразумець сэнс духовы, сэнс касцёла, які Езус Христос ствараў тут на зямлі, касцёл міласэрнасці. Поэтому Христос у апошнія гады, вось, у прошлым стагоддзі аб'явіўся сабе як Езус міласэрны. Як Езус міласэрны, ён прыйшоў з міласэрнасцю. Вы паглядзіце, як праходзіла вось гэтая акцыя міласэрнасці сястры Фаўстыны, як цяжка гэты свет прынимае міласэрнасць. Сколькі аб'яўленняў Маткі Божай таксама, якая просіць, каб людзі маліліся, каб людзі былі міласэрныя, каб людзі малітваю тварылі касцёл, тварылі вось гэтае ўсё такое адзінства паміж сабою і адзінства паміж Богам. Бо не можа быць адзінства паміж сабою, калі няма ў чалавека адзінства з Богам. Якім бы ён ни быў, як бы на гэтым свеце ён вялікае становішча не занімаў у гэтым свеце, яшчэ раз хочу пакрыць, калі ў яго няма адзінства з Богам, і не будзе міласэрна адзінства з людзьмі абсалютна. Мы бачым тое, што творыцца і ўнутры нас самых, тое, што творыцца ўнутры нашых сем'яў, і тое, што творыцца ўнутры дзяржаў. Калі няма адзінства, ўсё развальваецца, ўсё рушыцца. Калі няма вось такой той ідэі Божай міласэрнасці і веры няма у Бога, міласэрнасці да другога чалавека, все разваливается абсолютно, будет трымацца на штыках, а штыки, як кажуць, ржавеюць і рано ці позна ломяцца. Дарагія браты і сёстры, нічога такога вечнага, калі не на Богу, у гэтым свеце нема. Поэтому мы стараемся задумацца, што ж такое касцёл, чаму ён павінен быць у нас, чаму Христос гаворыць, брамы, калі брамы пекельныя яго не перамогуць. Брамы пекельныя не перамогуць, калі мы у еднасці з Богам, у вера наша моцная у Бога, а таксама любім Пана Бога перш за ўсё. Брама пекельная не любіць любові, кажуць, і на поўная ненавісць, і нашыя адносіны любові, добрыя адносіны да другого чалавека. Тады абсалютна брамы пекла не могуць перамагчы такое. А брамы пекла могуць перамагчы всякие законы, гэта для іх расплюнуць, перамагчы всякие законы, пастановы і так далее і тому падобное. Это вельмі проста, вельмі лёгка. Святы Павел апостол на гэту тему гаварыў, што я выйшаў з-пад закона, з-пад права, якое тут пануе сярод людзей,
увайшоў у любоў, міласэрнасць Божую, гэта вышэй за ўсякае закон, вышэй за ўсё. Поэтому вельмі важна не толькі заставацца быць чалавекам. Сённяшняе Евангелие, сённяшняе чытанне, сённяшняе свята нас да гэтага натхняе, але не толькі быць чалавекам, але быць чалавекам веруючым, быць чалавекам блізка Бога, карыстацца з Божай міласэрнасці самому і дапамагчы, калі хто не ведае, дапамагчы навучыць карыстацца другога чалавека. Вось на гэтым пастаўлена, і кажуць, усё, што ёсць у гэтым свеце. Дорогие браты и сестры, я еще хотел бы так трошечки додать адносна гэтага образа, каб вы таксама ведали, припоминать нам образ, які приходит у нашу бытность, у нашу штодзённасць трошечки з небыцця, але открывается в образ Найсвятейшай Панны Ружанцовай, якая калісьці у 628 годзе прыбыла разам сюды. Ось гэта копія таго абраза, які прыбыў. Мы дзякуем Богу, што гэты абраз захаваўся. Хоць ён не ў нас, але захаваўся гэты абраз, ён знаходзіцца ў цэркві Святой Ганны. Але мы зрабілі точную копію, каб Матка Божая, якая была з нашымі продкамі на працягу 3 стагоддзяў, так можам сказаць, 3 стагоддзяў, каб далей прабывала разам з намі. Мы хочам маліць і прасіць. Глядзіце, Айцец Фабіян, калі засноўвалася тут супольнасць каталіцкая у нашым гарадку, у нашым мястэчку, тут, на гэтых землях, можам так сказаць, яна не толькі з айцом Фабіянам і найраней прыйшла, раней было ўсё гэта, але вось асаблівы такой росквіт наступіла ў часы, калі быў тут айцец Фабіян. Ён прывёз гэты абраз, вось копію гэтага абраза сюда, каб Матка Найсвяцейшая Ружанцовая і дапамагла нам знайсці гэты шлях, дапамагла нам знайсці шлях да збаўлення праз святы Ружанец. Праз святы Ружанец, айцец Фабіян, Матка Найсвяцейшая, праз святы Ружанец дапамагалі ісці па дарозе. Ты шлях збаўлення, нам шлях збаўлення пакажы. Паказалі святы Ружанец, гэта шлях збаўлення для нас, про які мы спяваем кожны дзень, аддаючы пашану айцу Фабіяну, дарагія браты і сёстры. Вось Матка Ружанцовая, якая і далей будзе, то есть вяртаецца гісторыя, вяртаецца вера нашай зямлі, вось гэтага месца стаўбцоў, вяртаецца праз той абраз, які мы зараз адкрываем нанова для сябе. Ён як бы завуаляваны быў і знаходзіўся, можа, недалёка ад нас, але мы не памяталі пра яго. Адкрываецца, вяртаецца. Вось гэтая вера, вяртаецца малітва, вяртаецца пабожнасць, да якой заклікае апошнія 100 год Найсвяцейшая Панна Марыя. Вельмі часта заклікае да малітвы на святым Ружанцы. Мы ўдзячныя Пану Богу Усемагутнаму за вось гэтае натхненне. Удзячныя Найсвяцейшай Панне Марыі за вось таксама гэтае натхненне, якое заклікае нас праз Марыю дайти да Езуса і з Езусам увайсці ў нябеснае валадарства. Дарагія браты і сёстры, гэта важна. Я, напэўна, дзякую Богу Усемагутнаму, што і парафія адгукнулася, каб вось гэты абраз нанова паўстаў тут у нас, у нашай парафіі, у нашай супольнасці каталіцкай нашага стаўпецкага касцёла. У нашай супольнасці каталіцкай стаўпецкага касцёла, каб гэты абраз нанова паўстаў, каб пабожнасць нашая нанова была, як кажуць, адчынена, адкрыта, і каб мы ішлі па дарозе да збаўлення. Это вельмі важна. Нехай Бог Усемагутны пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі. Мы, конечно, молимся з нашымі налібокскімі вернікамі. Яны зрабілі, не ведалі, што гэты абраз іх маткі знаходзіўся дзесьці там, дзесьці знаходзіўся, але таксама быў адкрыты. І таксама, можа, я так глядзеў калісьці на наш касцёл, тут глядзіш кірпічы са старога касцёла, Матка Божа з налібокскага касцёла, гэты абраз, то і так, все есть тут, але ўсё гэта нашае, наших зямель, вера нашая, дарагія браты і сёстры, вера нашага касцёла, стаўпецкага касцёла. Тут у нас каталіцкасці нашай,
якби такий знак, великий знак, який наші продки дали нам, а ми поклопотилися, що ми наново його знайшли, обновили, заховали і передаємо будучим поколенням. Передаємо, але не тільки ось гэтыя матэрыяльныя каштоўнасці, але з гэтымі матэрыяльнымі каштоўнасці, духоўныя каштоўнасці, нашу веру. Ось гэтага мы не павінны быць, каб мы не засталіся толькі гэтыя абразы нейкім сувенірам толькі ў нашых сем'ях, талісманам, які вісіць на сцяне, каб гэтага не было, каб мы ведалі, што да чаго гэта. Гэта вельмі важна, бо застаецца на павесь, можа добра будзе тваёй хаце. Калі ты не будешь молиться, калі ты не будешь практиковать свою веру, ничего доброго не будет, дорогие браты и сестры. Это не талисман, образы это не талисман, але это молитва, это заступництво, это присутность той особы, той выявы, якая есть на этом образе. Мы завтра подчас святой мши на 11 годин посвятим этот образ. Этот образ будет находиться каля крыжа, там так само перенесем парижские яйца Фабьяна, они будут находиться тут. Там место специально подрихтовано так само для конфессионала, поэтому мы сделаем такое место хорошее, специальное, для того, чтобы тут отдавали пашану айцу Фабьяну, чтобы далее это место было, и количество все это место, и Пан Бог Всемогутный дозволить нам перенесеться в нашу ту каплицу, которую постараемся обновить для хвалы Божией, и как знак задостючинения, то есть вознаграждение Бога за грех ось наш, что мы допустили, наши жихары допустили разбурение костела, хоть часточка того костела, каб стояла, каб оно притягивало до себе людей, как притягивало наших продків многие стагоддзі. Амен. З радостью святкуючи урочистість святых апостолов Петра и Павла, вознесем до Бога наши просьбы за костел и свет. Молимся за ўсіх хрысціянаў, каб ніякія зямныя выгоды не змаглі іх адвесці ад веры. Цябе просім. Молимся за святого Айца, каб ён непахісна бараніў веру і запальваў у людскіх сэрцах любоў да Хрыста. Цябе просім. Молимся за біскупаў і прэзбітэраў, каб яны з адданасцю апосталаў абвяшчалі свету Хрыстовае збаўленне. Цябе просім. Молимся за місіянераў, каб заступніцтва святых апосталаў умацоўвала іх
о проповедовании Божьего Слова. Тебе просим. Молимся за ўсіх вызнаваўцаў Хрыста, каб, узрастаючы у любові да Бога, яны імкнуліся да поўнай еднасці ў праўдзе. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы сваім жыццём пацвярдждалі веру, якую вызнаём вуснамі. Цябе просім. Просим Бога Всемогутного, Божої ласки, опеки Найсвятейшей Панны Марии и так само опеки Отца Фавіяна для Вікторії з нагоди дня її народження. Хай Пан Бог благословляє в її стані. Тебе просим. Здоровья Божої ласки, опеки Божої Матери для Петра Шимака. Тебе просим. Здоровья опеки Матери Божией для Павла и Микиты Петра. Тебе просим. Здоровья Божие благословение для Павла у день именин Тебе просим. Нехай Пан Бог Усемогутний благословить нашого майстра Павла, який виразає алтар для нашого костела, Божої опеки для його, світла Духа Святого для його рук. Тебе просим. Прошу Божого володарства для Павла Юнцевич и всех померлых семей Юнцевич и Василько. Молюся так само за померлую, вчора померла Галина, жонка моего брата. Нехай Христос Усемогутний дарить їх радостю життя вічного. Тебе просим. Прошу Бога так само Усемогутного за всіх хворих, терпячих, помираючих, особливо за помираючих. Нехай Бог Усемогутний дасть їм ласку збавлення, дасть їм ласку покаяння в ту апошню хвилину, про яку ми завжди молимося, коли читаємо молитву «Вітай Марія». Нехай Бог буде милосердний для їх. Тебе просим. І прошу Бога так само у тих наших інтенціях, світло Духа Святого, для тих людей, від кого залежить спинення воїнів. Вельми важно. Прошу Духа Божого зайти на цих людей, щоб вони знайшли вихід. І каб спинилася особлива війна на Україні, Тебе просим. Молю Пана Бога Всемогутного за всіх несправедливо осуджених, особливо святаров. І в нас, і во всім світі так шмат святаров, які вельми терпять і моцно терпять за несправедливе осудження. Це вельми болюче, дорогі брати і сестри. Прошу Бога їм дати сили, моці витримати. І молюся за тих людей, які осуджають другого чоловіка, щоб вони стали на шлях до збавлення. Тебе просим. І про заступництво святих Петра і Павла молюся за всіх наших ахвярадавців. І будівництво нашого костела, всіх справ наших, у стовпцях нашої парафії, в Новому Свержні і во всіх цих двох парафіях наших. Дякую Пану Богу за всіх, хто допомагав набити ось цей образ Матері Божої Ружанцової, колом Ружанцовим, які збирали сиротки, каб оплатити малювання цього образа. Нехай Пан Бог благословляє. І нехай Матка Найсвятейша Ружанцова випрошує для всіх ласки і для нашої парафії. Тебе просим. Боже, про заступництво святого, Боже, прийми наші молитви ученика про заступництво святих Петра і Павла. Твой костел узрастав у правдивой вере, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте. Жить по воле слов Твоих, без
вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. І хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому. Просим Тебе, Пане, нехай заступництво святых апостолов супроводжая наши дары, яке мы Тебе приносим, и да поможа нам побожно удельничать у гэтай ахвяры праз Христа Пана нашого. Амин. Пан з вами. І з духом Твоїм. У гору серці. Знову зімих на Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Угодного та і справедливий Пан. Правды годного это и справедливо, слушно и избавенно, каб мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане Святый Ойче, всемогутный вечный Боже, Ты дозволяешь нам с радостью отдавать пошану святым апостолам Петру и Павлу. Петр першим визнав веру у Христа із синов Ізраїля, які навернулися, заснував перший костьол. Павел отримав ласку ясного розуміння правди у віри і став наставником поганських народів. Іни, хоч і розним чином, собрали в одну сім'ю визнавців Христа і, злучених у небесній хвалі, разом приймають пошану на землі. Тому з аньолами, з усіми святими ми прославляємо Тебе, разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, осана на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, осана на вишинях. Правди Божа, Ты святый, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Действуя эмоции Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспинно сбираешь народ свой. Кабы до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти эмоцию Духа Твоего, Те дары, яке мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, коли був видаджений, узяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм вучням, кажучи: «Беріться і ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Беріться і пійте з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таємниця веры. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение у неба в шесте, и чекаючи другого прийстя, с подякою складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якою Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учини с нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш Найсвятейшей Панной Богородицей Марии,
со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святыми апостолами Петром и Павлом, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усіми святыми про заступництво, яких мы сподяємся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэта і ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, с усіми біскупами, всім духовенством, всім народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбу в этой семье, яка по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всіх, хто у ласці Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподеемся быть разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого даруєш свету всялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы до всяка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, или на веру костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Тебя супокоем и едностью, и живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой, Пане, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, ягаки береш на себе, крахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, ягаки береш на себе, крахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, ягаки береш на себе, крахи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную Панием.
Петр сказав Єсусу: «Ти Христос, Син Бога живого». Єсус відказав йому: «Ти, Петр, скала, на этой скалі я побудую костел мой». Хліб найтяжейший огорни своим молчанием, скремени белый гостыни, собери мою тимру. Хліб найтяжейший огорни своим молчанием, скремени белый гостыни, собери мою тимру. Огорни мяни, каб як ты стався хлібом. Огорни мяни, каб як ты стався хлібом. Поблагослови я хліб подяли, поміж тими, хто прагне. Поблагослови я хліб подяли, поміж тими, хто прагне. Хліб найтяжейший огорни своим молчанием, скремени белый гостыни, собери мою тимру. Хліб найтяжейший огорни своим молчанием, скремени белый гостыни, собери мою тимру. А кришинки тыя, якія застануться, а кришинки тыя, якія застануться, роздай тим, хто не вірить у своєму прагненні, роздай тим, хто не вірить у своєму прагненні. Хліб найтяжейший огорни своим молчанием, скремени белый гостыни, собери мою тимру. Хліб найтяжейший огорни своим молчанием, скремени белый гостыни, собери мою тимру.
святло і сутешні. Дякуєм тобі, пагані. Алілуя. Молимся. Добрый Боже, умацованный наисвятейшим сакраментом, покорно Тебе просим, ученикам мы, як першие христиане, завсёды удельничали у ламанні хлеба и заохочиваючи верность науці апостолов, были одним сердцем и одною душою, раз Христа Пана нашего. Амин. Я хочу згадати, там може хто ще сьогодні буде з ваших родних, близьких у костьол. О 12-й годині сьогодні маємо відпустовую імшу у костьолі в Новому Свержні, костьолі святих апостолів Петра і Павла, і у 19:00 тут так само імша з урочистості святих Петра і Павла. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Идите в супокое Христа. Дякуєм Пану Богу. Святый Архангеле Михалия, бережи нас. Вопіяння наш чудотворця, знав причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от гріха бережи. Поміяння наш чудотворця, знав причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от гріха бережи. Поміяння наш чудотворця, знав причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от гріха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали сирот братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоего отца Фабіяна, заступника Столпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Дякуєм